Дорогие сябры, у вялікі светлы дзень Раства Иоанна Хрыстителя, пророка и прадзечы Господняга, запрашаю вас у вандроўку па свеце майго дзяцінства, дзе я ўпершыню з вуснаў бабулі пачула гісторыю гэтага дзіўнага, самага вялікага святога і самага блізкага хрыстовага сябра Іоанна Прадзечы. Як гэта было, вы пабачыце на маіх дзіцячых малюнках і пачуеце ў маіх вершах. Перш-наперш паслухаем святое Евангелие паводле апостола Евангеліста Лукі. А Елизавете настаў час радзіць, і яна нарадзіла сына. І пачулі суседзі і сваякі яе, што прымножыў Господь міласць сваю да яе, і радаваліся з ёю. І сталася ў 8-й дзень, прыйшлі абрэзаць дзіця, і хацелі назваць яго імем бацькі яго Захарыем. І адказваючы, маці яго сказала: «Не, а названы будзе Іоаннам». І сказалі ёй: «Няма нікога ў радні тваёй, хто б зваўся гэтым імем». І знакамі пыталіся ў бацькі яго, як бы ён хацеў, каб назвалі яго. І папрасіўшы дошчачку, ён напісаў: «Іоанн будзе імя яму». І здзівіліся ўсе. І адразу адкрыліся вусны яго і язык яго, і ён стаў гаварыць, благаслаўляючы Бога. І быў страх ва ўсіх, хто жыў вакол іх, і па ўсім горным краі іудзейскім расказвалі пра ўсё гэта. Няўжо дачакаліся светлай пары? Нарэшце яны стануць бацькам і маці. Нябесны пасланнік, святы Гаўрыіл, трымае калыску для іх немаўляці. Прачулыя слёзы па шчоках бягуць, і мудрыя вочы апушчаны долу. Яшчэ таямніцу сваю берагуць аб тым, што падорана радасць іх дому. Так Божая справа, па слове яго, здзяйсняецца своечасова на свеце, бо ён пасылае анёла свайго, пророка вялікага і прадзечу. Пророчие предтечи пришествия Христова, достойно восхвалить Тя недоумеем мы, любовью чтущий Тя, не просто бородшие, и отче безгласия разрешися славным и честным Твоим Рождеством, и воплощение Сына Божия мирове проповедуется. Пророчие предтечи пришествия Христова, достойно восхвалитесь недоумеем и любовью чтущий не просто уродшие очи безгласия разрешися, славно начертит Твоим Рождеством, и воплощение Сына Божия мира не проповедуется.